Добрый дзень, глядач. І сёння мы працягнем разбіраць аналагавы хорар пра дэманічнага ваўка. Пад мінулым відэо набралось большае праглядаў. Вялікі вам дзякуй. Але перад пачаткам я папрашу вас падпісацца на мой канал, паставіць лайк і націсніце на званочак, каб не прапускаць новыя відэа, а мы пачынаем. Перед пачаткам эпізода нам паказваюць мёртвую маму, красную шапачку і бабулю. Потым нам паказваюць паляўнічнага Гензелю і просяць, каб ён забіў ваўка і адпомсціў. Гензель выходзіць шукаць ваўка і кажа, што на гэтым тыдні было знойдзена 3 трупы. Пазней ён натуркаецца на мёртвых звяроў. З'яўляецца сілуэт ваўка, але Гензель не заўважае. Неўзабаве ён прыходзіць да хаты. І знаходзіць труп мамы і запіску. Ён знаходзіць ваўка і страляе ў вока. Нечакана з'яўляецца воўк і драпае твар. Гензель страляе па ваўку, але ён не памірае. Bullets don't work, Hansel. It's too late to save them. Тады яму даводзіцца бегчы. Ён натыкаецца на дом бабулі і барыкадуецца. Яму зноў не па сабе, і зноў з'яўляюцца гукі, а затым і смурод. Ён адчыняе кладоўку і бачыць цела бабулі.
А за трупом з'являється вовк і каже, тобі треба бачить мертвим, затим забиває Гензеля. Гензель трапляе уважыць, што не змог забіць ваўка і адпамсціць, і зараз ён адзін з іх. І на гэтым другі эпізод заканчиваецца.